Заўсёды выклік ад траскучых маразоў да ледзяных дажджоў. Прагназуемая адліга ўжо дадае адрэналіну вадзіцелям і пешаходам, але беларусаў цяжка здзівіць. Камунальныя службы на пагатове, тэхніка падрыхтаваная, з людзьмі таксама пытанняў няма. Запасаў спецыяльнай сумесі больш, чым патрэбна. Галалёдзіца вораг аўтамабіліста, ледзяны палон на дарогах ператварае нават звыклы маршрут у латарэю. Дзяржаўтаінспекцыя нагадвае, лепш не рызыкаваць. Грамадскі транспарт лепшы выбар на перыяд складаных пагодных умоў. Стыхія кідае выклік не толькі дарогам, але і нябёсам, ледзяны дождж, пагроза авіяцыі. Непрадказальнасць тэмпературы і інтэнсіўнасці ападкаў дадае складанасцяў для гомельскага аэрапорта. Задумацца аб уласнай бяспецы спецыялісты раяць і пешаходам. Лепш устрымацца ад праслухоўвання музыкі праз навушнікі або гаджеты, каб мець магчымасць пачуць надыходзячы транспарт. Аб знешнім выглядзе таксама лепш паклапаціцца. Адліга – гэта не нагода для моднага дэфіле па слізкім лёдзе. Урачы рэкамендуюць дамам забыцца пра шпількі. Лепш надзець нешта устойлівае з рыфленай падэшвай, тое, што здольнае вытрымаць перапады надвор'я, а таксама ледзяныя перашкоды. А інакш ёсць рызыка замест працы адправіцца ў траўмпункт. Часта галалёдзіца не прыходзіць адна, яна суправаджаецца абледзяненнем. Супрацоўнікі МНС нагадваюць, у гэтым выпадку асаблівую ўвагу варта звярнуць на правады ліній электраперадач, кантактных сетак электратранспарту, бо іх абрыў можа прывесці да траўмы. Наперадзе час пераменлівага надвор'я. У пачатку лютага зноў пахаладае, але на пагатове павінны быць не толькі аператыўныя службы, пільнасць і падрыхтоўка, лепшы ўклад у спакой і здароўе ў любых умовах.